На працягу 2 дзён удзельнікі народнага калектыву літаратурна-мастацкага майстэрства «Рунь» прымалі ўдзел у 23-м нацыянальным фестывалі беларускай песні і паэзіі «Маладзежна-2024». Прывітанне, шановныя сябры, сягоння калектыву «Рунь» на фестывале ў Маладэчына. Мы представляем свой літаратурны сад от каранёў до кроны. Тут вы можете познакомиться со всеми книжками, которые написаны на працягу існавання нашай руні, набыць цікавыя кнігі і таксама адразу атрымаць аўтограф ад аўтара. Яшчэ вы можете пагуляць з намі у цікавыя гульні, адказаць на цікавыя пытанні і атрымаць у падарунак салодкі яблычак. А яблычак незвычайны, ён чароўны. Той, хто пакаштуе гэты яблычак, адразу атрымае літаратурны дар і зможа пісаць верш, казкі, апавяданні і нават раманы. Сябры, запрашаю у Маладэчна на фестываль песні і паэзіі. Народный литературно-мастацкий коллектив «Рунь». Вот тут замест яблочков размещаются наши книжечки. Книжки наших авторов, которые были выдадены в разные часы разными авторами. Можно познакомиться наогул с творчестью на протягу больше 30 годов. Концепция такая, что мы можем погулять у гульню, выбрать яблочек, отказать на пытание и отрымать кожный цудоўны яблочек у подарунок. Наведвальнікаў у літаратурным садзе было ў гэтыя дні немала. Як жартоўна выказваюцца самі арганізатары літаратурнай пляцоўкі, падчас конкурсу віктарын было раздадзена 12 кілаграм яблыкаў. Безумоўна, не абышлося без новых знаёмстваў. Прыемна адзначыць, што гэта не толькі госці фестывалю, жыхары горада Маладэчна, але ў тым ліку калегі па пяру, паэты і пісьменнікі, сярод якіх немала знайшлося і маладых талентаў. Маладая паэтка Дар'я Дашкевіч не проста пазнаёмілася з валожынскімі паэтамі, але і прачытала ўласны верш. Даволі схавацца ў думках тваіх. Я захопчуся цёплую ковдру. Я хутка сыду. Скажи мне калі. Я все ўспаміны закіну ў торбу. Моя душа змерзла прачню неспакойна. І я патрабую мароз, каб сакрыцца. Менавіта дзякуючы гэтаму фестывалю адбылося і знаёмства маладой паэткі з Ірынай Карнаухавай. Я вас хочу познакомить вас с кіроўніком коллективу, народным коллективом песни и поэзии «Живица». Раньше мы были народным клубом композиторов поэтов Советской области. Падчас работы пляцоўкі да яе завіталі не толькі новыя людзі, але і прыхільнікі калектыву, прадстаўнікі мясцовых і рэгіянальных ЗМІ. Варта адзначыць, што за 2 дні работы літаратурнага саду на пляцоўцы прысутнічала звыш 10 самадзейных паэтаў-пісьменнікаў, удзельнікаў народнага калектыву «Рунь», што з'яўляецца абсалютным рэкордам за ўсе 4 гады ўдзелу калектыву ў дадзеным фестывале. Акрамя калектыўнай пляцоўкі, са сцэны сваёй творчасцю дзяліліся член Саюза пісьменнікаў Беларусі Зінаіда Гасціловіч і кіраўнік калектыву Наталля Жылевіч. У водах крынічных святое прычасце раны душы маёй лечыць і гоіць. Сярод упаўнаважаных асоб госцем на пляцоўцы быў старшыня мінскага гарадскога аддзялення Саюза пісьменнікаў Беларусі Міхась Пазнякоў. Завершыўся фестываль беларускай песні і паэзіі яркім гала-канцэртам. Фестиваль вельмі масштабны, падабаецца і вельмі радуецца душа. Калі падыходзіць чалавек набыць кнігу і любіць у наш час, то ёсць все-таки люди, которые набываюць наши книги, читают верши. И ще радует, як молодые авторы подходят
Безумоўна, не абышлося і без слоў падзякі. Великий дякую фестивалю за то, что нас запросили, что мы тут, что мы творим и отрымливаем вельми цудовные эмоции. Thank you.